Ці еўрапейскі звяз адэкватна адказвае на выклікі, якія нясе палітыка Александра Лукашэнкі? Якая палітыка ў дачыненні да Беларусі ў прыярытэце Брюсселя? Да чаго заклікаюць кіраўніцтва еўразвязу беларусы? Павел Латушка, кіраўнік антыкрызіснага народнага ўпраўлення, удзельнічаў у кансультацыях дэлегацыі беларускіх дэмакратычных сілаў з найвышэйшым кіраўніцтвам еўразвязу, у спатканнях з высокім палітычным кіраўніцтвам Францыі. Добрый день, спадар Павел. Добрый день, вітаю вас. На пачатак хочу вас запытаць вашу ацэнку, наколькі еўразвяз, кіраўніцтва еўразвязу, з якім вы толькі што сустрэліся, адэкватна дзейнічае ў дачыненні да крызісу ў Беларусі? Я думаю, тут пытанне трэба паставіць трошки інакш. Першае, ці ён адэкватна ацэньвае сітуацыю ў Беларусі, і другое, наколькі адэкватна ён дзейнічае ў адносінах да таго, што робіцца ў Беларусі рэжымам Лукашэнкі. Ацэнка, я думаю, што ёсць абсалютна адэкватная, ёсць разуменне таго жаху, жудасу, якой тварыць рэжым Лукашэнка ў Беларусі, масавых рэпрэсій у адносінах да грамадзянства, для грамадства беларускага. З другого боку, наколькі адэкватна рэагуе. Тут есть пытанне, якое мы ведаем, якое неаднойчы закраналі. Гэта 27 краін. Гэта неабходнасць выпрацоўкі агульнай пазіцыі. Гэта даволі цяжкі і складаны працэс. Вось тут пытанне адэкватнасці, хуткасці рэакцыі. Гэта праблема. Я казаў неаднойчы еўрапейскім палітыкам, што трэба выклікаць хуткую дапамогу, а не чакаць, калі хворы сам пойдзе да бальніцы. А менавіта вось гэта спрацоўвае падыход, што хутка не рэагуе Еўрапейскі Саюз на выклікі, якія робіць рэжым. Так, Павел Павлович, одно з таких конкретных практычных пытанняў, якое турбуе беларусаў, я думаю, гэта пытанне спрашчэння візавага рэжыму, або нават больш амбітна ввогуле ўвядзенне безвізу. Так. На вашу думку, наколькі рэальна увогуле хаця б спрашчэнне візавага рэжыму, спрашчэнне працэдуры, а можа быць зменшэнне аплаты за гэтыя візы? Ці гэта хутчэй фантастычная далёкая перспектыва? Я думаю, што зараз для нас важным пытаннем з'яўляецца ўвогуле адкрыць межы. Гэтыя межы закрыў якраз такі дыктатар Лукашенко, і ён робіць усё, каб беларусы не мелі магчымасці выязджаць па-за межы Беларусі. Мы ведаем яго выказванні нават наконт і гэтай барацьбы з ковідам, калі ён кажа, што людзі паедуць на захад, каб кансультавацца з апазіцыяй, пазней рабіць рэвалюцыю ў Беларусі. Ён супраць таго, каб вакцыны Еўрапейскі Саюз паставіў у Беларусі. Дарэчы, гэта важна рашэнне. 35 мільёнаў еўра выдаткаў на Еўрапейскім Саюзе для ўсіх краін усходняга партнёрства, у тым ліку і для Беларусі, для гэтых вакцын. Але ці будзе увогуле спрашчэнне візавых правілаў, я думаю, што гэта працэс далёкі, гэта нерэальны сёння, але гэтае пытанне падымаецца дэмакратычнымі сіламі, і ў выступленнях, якія мелі месца нядзелю вечарам, гэта пытанне таксама было пастаўлена. Пакуль гэта яшчэ пачатковая дыскусія. Чакаць на вынікі, я думаю, бліжэйшым часам не прыходзіць. Я буду рэалістам. Так, Павел Павлович, вы сустрэліся з вялікай колькасцю найвышэйшых кіраўнікоў Еўрапейскага звязу, а таксама з высокімі досыць прадстаўнікамі Францыі, з палітыкамі французскімі, якія адказваюць за яе дыпламатыю. Як вы ацэньваеце, ці толькі палітыка санкцыяў як бы ў прыярытэце для заходнееўрапейскіх палітыкаў? Якую пазітыўную праграму, можа, яны прапаноўваюць беларускаму грамадству, а можа быць нешта пазітыўнае для рэжыма, нейкую маркоўку таксама падсоўваюць? Мы павінны зразумець, што мы хочам дабіцца, якіх крокаў і захадаў мы чакаем з боку нашых еўрапейскіх партнёраў. І тут ёсць камунікацыя, як на вышэйшым узроўні ў Еўрапейскім Саюзе. Адбылася сустрэча з прэзідэнтам Еўрапейскага савета Шарлем Мішэлем. Таксама адбылася сустрэча з вярхоўным камісарам па пытаннях знешняй палітыцы і бяспекі Барэлем. Мы удзельнічалі сумесна са Светланай Ціхановскай, з прадстаўнікамі дэмакратычных сіл у Беларусі, і мы пачулі з іх боку наступнае. Па-першае, няма ілюзій наконт ацэнкі той жудаснай сітуацыі, якая ёсць у Беларусі, звязанай з парушэннем правоў чалавека і свабод грамадзяніна ў Беларусі. Другое, ёсць абсалютнае разуменне непрызнання Лукашэнкі як кіраўніка Беларусі. Трэцяе, Еўрапейскі Саюз, об этом сказаў Барэль, пачаў падрыхтоўку 6-го пакета санкцый у адносінах да рэжыму Беларусі. Зразумела, што санкцыі
санкцыі, мы неаднойчы паўтараем, гэта інструмент адказнасці, гэта не інструмент за той гвалт, які ажыццяўляе рэжым. І менавіта спынення санкцый гэта знаходзіцца ў руках перадусім рэжыму, нелегітымнай улады. Калі б яна хацела спыніць гэтай санкцыі, яна даўно бы гэта магла зрабіць. І Макей вельмі дакладна ведае, як гэта робіцца, бо ён уже міністрам Лукашэнкі з'яўляецца не адзін год і неаднойчы прымаў удзел у перамовах на гэты конт. Тут пазіцыя не змяняецца. З пункту гледжання будучыні, так гэтае пытанне таксама ставілася на ўзроўні генеральных дырэктаратаў Еўрапейскай камісіі і адбылося даволі шмат сустрэч. Рыхтуецца донарская канферэнцыя для будучыні Беларусі, якая плануецца адбудзецца ў сакавіку бягучага года, якраз калі Францыя ўжо будзе ажыццяўляць старшынства ў Еўрапейскім Саюзе. Так што гэтая канферэнцыя таксама яшчэ можа не выпрацаваны парадак дня поўнасцю, але яна таксама павінна служыць выпрацоўцы будучай падтрымкі для дэмакратычнай Беларусі. Мы ведаем пра план Маршала, мы не будзем паўтараць, гэта ўжо рашэнне ёсць, але трэба сістэматызаваць гэтую перспектыву і паказаць абсалютна рэальную дакладную дарогу да стабілізацыі эканамічнай сітуацыі ў Беларусі і для хуткага развіцця пасля таго, як зыдзе рэжым Лукашэнкі з тэрыторыі Беларусі. Францыя – гэта адна з двух дзяржаваў найбольш уплывовых у еўразвязе. Скажем так, другая пасля Нямецчыны, так? Як той факт, што вы былі амбасадарам Беларусі ў Францыі, дапамог вам навязаць кантакты ў Парыжы па абмеркаванні вырашэння беларускіх праблемаў? Ну, я думаю, што гэта ўсё зразумела і дапамагае. З іншага боку, гэта ўсё ўскосныя інструменты, таму што мы же разумеем, што еўрапейскія краіны, у тым ліку Францыя, займае пазіцыю па падтрымцы беларускага грамадства і дэмакратычных сіл у Беларусі. Тое, што ці з'яўляўся амбасадарам у Францыі ці не, гэта ўжо другасная рэч. Хаця, канешне, гэта дапамагае, бо шмат каго з палітыкаў я ведаю па сваёй працы, і у нас ёсць кантакты, прамая камунікацыя. Я бачу эвалюцыю пазіцыі ўраду Францыі. Гэта вельмі важна, я хацеў падкрэсліць у нашай сённяшняй размове. Тое, што вось у меня былі сустрэчы яшчэ летам у Елісейскім палацы з саветнікам Макрона. Дарэчы, вось гэтая наша сустрэча зараз у Парыжы адбылася практычна за паўгадзіны да размовы Макрона з Пуцінам. Тое, што мы можам камунікаваць, абмяркоўваць, гэта важна. Другое, у Міністэрстве замежных спраў, Кедарсе, у парламенце, у Нацыянальнай асамблеі, у Сенаце адбыліся сустрэчы на ўзроўні кіраўнікоў камітэтаў па замежных сувязяў, адпаведных груп супрацоўніцтва. Я бачу гэтую эвалюцыю. Пазіцыя Францыі больш дакладная, ясная, змястоўная і зразумелая. Яна зыходзіць з пазіцыі ціску на рэжым. Па-першае, непрызнанне Лукашэнкі і фактам, які прыводзяць усе абсалютна суразмоўцы, і саветнік Макрона, і Міністэрства замежных спраў, палітычны дырэктар, саветнік па стратэгіі міністра замежных спраў. Тое, што пасол Францыі не ўручыў даверчыя лісты Лукашэнку, азначае абсалютна адназначна. Афіцыйна Парыж не прызнае Лукашэнка ў якасці прэзідэнта Беларусі. Гэта важна. Другое, што казалі падчас гэтых сустрэч, Францыя будзе ўдзельнічаць і падтрымліваць ідэю 6-го пакета санкцый у сувязі з тым, што рэпрэсіі толькі павялічваюцца. Вельмі негатыўную ацэнку ў парламенце, у Нацыянальнай асамблеі, у Сенаце атрымаў міграцыйны канфлікт на мяжы. Дакладная была пазіцыя французскіх сенатараў парламентарыяў, што гэта штучна створаны канфлікт, гібридная агрэсія ў бок Еўрапейскага Саюза, штучна створанная рэжымам Лукашэнка. Ёсць абсалютная падтрымка пазіцый Польшчы, Літвы, Латвіі па гэтаму пытанню. І гэта таксама, я думаю, што для нас вельмі важна, бо і парламент Францыі плануе таксама вельмі важную інфармацыю, якую хацеў падзяліцца. Мне паказалі праект рэзалюцыі Нацыянальнай асамблеі Францыі па сітуацыі ў Беларусі. Я не ведаю, ці будзе яна прынята, але пад гэтым праектам ужо падпісалася некалькі дзесяткаў французскіх парламентарыяў, дзе якраз размова ідзе аб непрызнанні Лукашэнкі і адпаведным ціску, рэальнай ацэнкі сітуацыі ў Беларусі. Аналагічны дакумент плануе разглядаць і Сенат Францыі. Ці з'явяцца яны да Новага года, пабачым, але тое, што ўжо французскія парламентарыі, а я ведаю як пасол, зацікавіліся, так актыўна ўключаюцца ў тэму Беларусі, гэта вельмі важна. Такога не было яшчэ ў гісторыі адносінаў паміж Беларусі і Францыяй. Спадар Павел,
Моя коллега Алина Коушик, корреспондентка Белсату у Брюсселі на саміті ўсходняга партнёрства і сувядоўца нашай праграмы «Прасвету» задала пытанне старшыні Еўрапейскай камісіі Урсулі фон дер Ляйен. Это ввогуле было адзінае пытанне в зале да спадарні фон дер Ляйен. Она задала пытанне пра санкцыі. Я хотел вас попросить прокомментовать отказ найвышэйшай кіраўнічкі Еўразвязу. Давайте послухаем 30 секундаў. Гэта быў адказ Урсулі фон дер Ляйен на пытанне Аліны Коушик. У санкцыях не павінна быць прабелаў. Мы стараемся іх закрыць. Мы працуем. І санкцыі павінны працаваць. У сітуацыю з Беларусю мы бачылі, наколькі эфектыўна мы можам працаваць, калі Еўразвяз дзейнічае разам і хутка. Тады мы можам дасягнуць шмат. У нас былі імгненныя санкцыі, калі была агульная пазіцыя ў адносінах Беларусі. Гэта канкрэтна змяніла сітуацыю, і тысячы мігрантаў вярнуліся дадому. Нашыя супольныя санкцыі працуюць. Спадар Павел, пытанне такое. Санкцыі затрымалі міграцыйны крызіс, які арганізаваў Лукашенко. Ці вы згодныя з гэтай заявай спадарні фон дер Ляйен? Я думаю, что комплексные захады затрымалі гэтыя дзеянні Лукашэнкі, прыпынілі. Я бы яшчэ все ж таки не рызыкаваў казаць, что полностью затрыманая ситуация. Зразумела, что Лукашенко отступае, і гэта бачна. Я з крыніцаў таксама высокіх у французскім эстаблішменце атрымаў гэтыя сігналы, якраз таки з расійскага паходжання, что Лукашенко отступае. І гэта прыводзіцца як аргумент, прыклад, глядзіце, які ён паслухмяны, ён нават гатовы ісці на саступкі, ён выконвае волю, але фактычна тое, што ўрад Польшы, ўрад Літвы перадусім паставілі абсалютную мяжу, абсалютную заслону, мур таму, каб гэтыя нелегальныя мігранты штучна прывезеныя ў Беларусь не маглі перакрочыць мяжу Еўрапейскага Саюза. Я думаю, што гэта галоўны інструмент. Другое тое, што я думаю, ўрад Польшы, прэм'ер-міністр зрабіў шэраг вельмі важных візітаў. На працягу фактычна тыдня ён абляцеў буйныя сталіцы еўрапейскія, паставіў гэтую праблему. Гэта дапамагло хутка выпрацаваць адказныя санкцыі Еўрапейскага Саюза. Але хутка гэта адносна, таму што мы казалі, што гэтая сітуацыя будзе развівацца ў такім кірунку яшчэ пачынаючы з мая, з чэрвеня, і звярталіся да еўрапейскіх структураў, што трэба рэагаваць. На жаль, яны дачакаліся лістапада, калі гэта ўжо фактычна стала вельмі крытычна, і прынялі санкцыі толькі ў снежні. Так што рэакцыя не была хуткая, я тут не зусім пагаджуся. Але тое, што это скаардынаваная пазіцыя, гэта ўжо вельмі важна. Гэта скаардынаваны адказ. У тым ліку абмежавання з боку Польшы, Літвы праз сістэму бяспекі мяжы, у тым ліку санкцыі прыводзіць таго, што Лукашенко становіцца больш паслухмяным. Але ўсё ж таки гэта пауза, гэта не заканчэнне гэтай праблемы. Спадар Павел, у нас кончваецца час. Дазвольце апошняе пытанне. Яно тычыцца таго, пра што напісана у вас на профілі на Фейсбуку. Нестандартныя інструменты вырашэння сітуацыі у Беларусі. Калі ласка, раскажыце, якія інструменты вы прапаноўваеце? Вось якраз у нас адбываецца размова, калі я знаходжуся ў Страсбургу, і мне адбылася сустрэча з віцэ-прэзідэнтам Еўрапарламента Нікаля Бэр, з дакладчыкам па пытаннях Беларусі Еўрапарламента Петрусам Аўстравічусам, і ў Савеце Еўропы таксама з генеральным сектаром парламенцкай асамблеі Савета Еўропы. Вось якраз з еўрапейскімі парламентарыямі і з французскімі я казаў пра тое, што трэба ўжываць інструмент ціску, юрыдычнага ціску на рэжым Лукашэнку, які ніколі не быў выкарыстаны, бо ўсё ж таки Еўропа будуецца перадусім на падставе закона і права. Калі здзейсніў рэжым злачынства, калі ён з'яўляецца фактычна, мы разумеем, злачынцаў, і таксама ўсе, хто яму дапамагаюць, трэба уключаць максімальна механізмы, інструменты ціску юрыдычнага. І аб гэтым мы дамовіліся, дарэчы, з Петром Астравічусам, што мы будзем фарміраваць, па-першае, пулы адвакацкіх кампаній, экспертаў, які ўжо напрацаваны камандай Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, і міжурадавую кааліцыю дзеля таго, каб сапраўды распачаць крымінальны пераслед Лукашэнкі і ўсіх яго памагатых у Европе. А гэта будзе ствараць таксічнасць Лукашэнкі для патэнцыяльных нават кантактаў з Расійскай Федэрацыяй на абшары былога СССР, Содружества незалежных дзяржаў. Гэта ўсё нестандартныя інструменты. Усе расказваць не будзем. Так што трэба яшчэ пачакаць. Павел Павлович, вялікі дзякуй вам за ваш каштоўны час, за інтэрв'ю, і поспеху вам і знайсці супольную мову ў найвышэйшых еўрапейскіх кабінетах. Дзякуй, Белсату.